и какие-то там действия наших тихушек-лохушек, говорят, пригласил и прочее. Я рад, что он их пригласил. И спасибо россиянам, которые это заметили, телевизионщики. Я слышал на РТР эту передачу. Хорошо, что они посмотрели на нашу так называемую оппозицию. Никакая это не оппозиция, это бандиты. И они рассчитывают, что там они подготовят боевиков из числа белорусов, украинцев, поляков или еще литовцев. И они двинутся и захватят какой-то районный центр. Слушайте, не дай бог с какой-то территории будет осуществлена военная атака на территорию Беларуси. Война получит совершенно иное качество в Украине. Не буду конкретизировать, сам понимаешь, о чем. Як быццам бы яго прымусілі ўсё ж такі адрэагаваць на гэтыя візіты, досыць нервова ён кажа, зноўку называючы вас бандытамі. Прынамсі, прэзідэнта Украіны Зеленскага ён назваў наркаманам, ментальнымі праблемамі нейкімі псіхічнымі. І пагражае нанесці удар па Чарнобыльскай АЭС. От менавіта ён кажа пра адну цэль, якая знаходзіцца... Я думаю, што размова ідзе пра Чарнобыльскую атомную электрастанцыю. Вы ведаеце, ну, па-першае, гэта быў вельмі важны палітычны сігнал Лукашэнку. Гэта быў месседж аб тым, што яны ўсё не ўспрымаюць яго ў якасці прэзідэнта, яны лічаць яго узурпатарам, гэта было сказана падчас перамовы, а ў якасці партнёраў яны бачаць дэмакратычныя сілы. Прайшло 6 гадоў з 2020 года. Лукашэнку вельмі баліць. Баліць тое, што мы, і ён згадвае ціхушак, лахушак, што мы маем суб'ектнасць. Дэмакратычныя сілы маюць суб'ектнасць. І Святлана Ціхановская, прэзідэнт-элект, аб'яднаны пераходны кабінет, Коордынацыйная рада, усе тыя, хто падтрымлівае гэты сістэмны, інстытуцыялізаваны дэмакратычны рух. І вось гэта яму б'е проста вельмі моцна, і ён на гэта рэагуе. Зразумела, што Лукашенко ў гэтай сітуацыі выконвае ролю, якая яму прадпісаў Крэмль. І пытанне задае яму расійскі журналіст, прапагандыст, бо Лукашенко, можа, і не планаваў адрэагаваць, а менавіта расійская прапаганда прымушае яго адпаведным чынам зарэагаваць. Лукашенко таксама адназначна не кажа, хаця яго словам верыць не прыходзіцца пасля 2022 года, ці будзе Беларусь уцягнута ў вайну, ці не будзе уцягнута ў вайну. Зараз разглядаюцца некалькі сцэнараў. Напрыклад, найбольш рэалістычным сцэнаром, як піша Інстытут вывучэння вайны, гэта выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для нанесення дронавых удараў па Кіеву, па Кіевскай вобласці, што больш блізкая дыстанцыя і будзе больш, на жаль, эфектыўна гэтыя удары, калі яны будуць адбывацца з тэрыторыі Беларусі. Дарэчы, ускосна Лукашенко таксама пацвярджаў гэта на розных вайсковых нарадах. Ён казаў, што мы будзем весці барацьбу на тэрыторыі Беларусі з ДРГ. З якімі ДРГ? Што будуць рабіць ДРГ і якой краіны будуць ДРГ? Я думаю, мы все разумеем. Вось ён акурат такі спасылаецца на гэтую версію, якую ўжо агучвалі раней пра вызваленне нейкай часткі Беларусі, там захоп раённага цэнтру тыпу Мазыра. Як вы ставіцеся да такой версіі? Ці ва ўкраіне такое абмяркоўвалася? Я думаю, што не абмяркоўваецца, але такі сцэнар тэарэтычна магчымы. І Лукашенко павінен зразумець, калі ён уцягнецца ў гарачую фазу вайны супраць Украіны, Украіна чакаць не будзе. На жаль, для мяне, як для беларуса, для беларускага палітыка, я не хацеў бы уявіць такі сцэнар, калі будуць наносіцца удары па тэрыторыі Беларусі. Але калі Лукашенко гэта зробіць, украінскі ваенны, што хлусіць Лукашенко, ён кажа, што ваенныя украінскі думаюць інакш, менавіта украінскія ваенныя заявілі пра 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі. А першая цэль – гэта менавіта сам Лукашенко. Я не ведаю, колькі яго бункераў, магчыма, 2, там у Крылова ёсць дачы Савета міністраў, там усе міністры, пад возерам есть один бункер. Другі бункер – гэта красназнаменны баявой военны округ яшчэ за часоў Савецкага Саюза. У якім бункере ён будзе хавацца, невядома. Але першая цэль будзе менавіта сам Лукашенко. Пра гэта, дарэчы, сказаў Зеленскі. І ён сказаў пра венесуэльскі сцэнар, так як это было ў Каракасе, з Мадура. Спадар Павел, вось калі казаць пра рэакцыю прапаганды і, уласна, пра тое, што ёсць такія меркаванні, што візіт Ціхановскай быў зроблены ў Кіеў так наўмысна, каб раздражняць Маскву, каб раздражняць Менск, каб уцягнуць Украіну, дакладней, Беларусь у вайну там супраць Украіны. Там. Нават спадарня Канапацкая некалькі разоў кандыдатка на прэзідэнта заяўляла, што нават удар па месцазнаходжанню Владзіміра Зеленскага можа быць нанесены, бо, маўляў, Святлана Ціхановская мае нейкі трэкер і гэтым
гэтым трекерам могуць скарыстацца расійскія ці беларускія спецслужбы. Што вы думаеце пра гэта? Я думаю, што было 4 мэты. Першая мэта Украіна палітычна заявіла, што яна на баку той часткі беларускага грамадства, якая хоча вызвалення Беларусі, свабоды і дэмакратыі. Украіна дала месседж і украінскаму грамадству, якая вядзе барацьбу ў цяжкіх умовах падчас вайны, менавіта за тое, каб пабудаваць еўрапейскую дэмакратыю, што менавіта украінскае палітычнае кіраўніцтва таксама разам з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Трэці месседж мы казалі Лукашенко. Лукашенко не прызнаецца ў якасці прэзідэнта, партнёрам прызнаюцца дэмакратычныя сілы. Чацвёрты месседж гэта месседж Еўрапейскаму Саюзу Злучаным Штатам Амерыкі. На жаль, мы наглядаем апошнім часам, што некаторыя еўрапейскія краіны пачынаюць палітычныя кансультацыі. Я не лічу, што гэта тэхнічныя кансультацыі, не пагаджаюся з свайго досведу. Калі прыязджаюць прадстаўнікі палітычных еўрапейскіх дэпартаментаў Міністэрства замежных спраў, яны не размаўляюць пра тое, як каналізацыя працуе ў пасольствах ці як смецце вывозіцца з амбасаду. Яны размаўляюць перадусім пра палітычныя пытанні проста на нізкім узроўні. Таму гэта месседж таксама еўрапейцам, амерыканцам, што Украіна будзе стаяць за тое, каб Беларусь была вызвалена, каб Беларусь была дэмакратычнай краінай.